Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 16. Мікрараён Клёнкаўскі, вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Чачэрская. Паважаныя гамяльчане і госці нашага горада. Вас вітае камунальнае унітарнае прадпрыемства «Гар-Электратранспарт». Жадаем прыемнай паездкі. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Прыпынак Вуліца Чачэрская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак мікрараён нумар 20А. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак мікрараён нумар 20А. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Макаёнка. Паважаныя пасажыры, не забудзьцеся своечасова пракампасціраваць абанементныя талоны. На лініі працуе кантроль. Прыпынак Вуліца Макаёнка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Свірыдава. Прыпынак Вуліца Свірыдава. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універсам Бранскі. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак Універсам Бранскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Агарэнкі. Прыпынак Вуліца Агарэнкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Лядовы палац. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 16. Мікрараён Клёнкаўскі, вакзал. Прыпынак Лядовы палац. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Дружба. Прыпынак Дружба. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вуліца Галавацкага. Прыпынак Вуліца Галавацкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універсам. Паважаныя пасажыры, не забудзьцеся своечасова пракампасціраваць абанементныя талоны. На лініі працуе кантроль. Прыпынак Універсам. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Мельнікаў Луг. Прыпынак Мельнікаў Луг. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Кандытарская фабрыка «Спартак». Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 16. Мікрараён Клёнкаўскі, вакзал. Прыпынак Кандытарская фабрыка «Спартак». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Універмаг Гомель. Прыпынак Універмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Фабрыка 8 сакавіка. Паважаныя пасажыры, нагадваю, што пры чаканні транспартнага сродку або пасля выхаду з яго пасажыр не павінен знаходзіцца на краі пасадачнай пляцоўкі або тратуара. Прыпынак Фабрыка 8 сакавіка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Прыпынак Беларускі дзяржаўны універсітэт транспарту. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Медтэхніка. Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак Медтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Вакзал. канцавы. Прыпынак Вакзал. канцавы.